Прывітанне, паважаныя сябры! Сёння разам з вами мы адкрыем таямніцу нашых нацыянальных сімвалаў. Ці ведаеце вы, што ў кожнай краіны ёсць свае сімвалы, герб і сцяг? Ці гатовы вы стаць сапраўднымі даследчыкамі? Да! Тады пачынаем наша падарожжа. Дзеці, паглядзіце на гэты малюнак. Гэта наш беларускі герб. Ці ведаеце вы, адкуль ён узяўся? Нет. Даўным-даўно, калі на зямлі жылі рыцары, яны насілі на сабе цяжкія жалезныя даспехі. Калі рыцар быў у шлеме, яго цяжка было пазнаць. Каб сябры ведалі адзін аднаго, яны малявалі асаблівыя знакі на сваіх шчытах. Так з'явіліся гербы. Рыцараў ужо даўно няма, але гербы засталіся. Цяпер гэта галоўная эмблема кожнай дзяржавы. Вось так выглядае наш герб. Давайце разбяром яго па частках і паспрабуем адгадаць, што азначае кожная з іх. Сонца і контур Беларусі. Як вы думаеце, што гэта значыць? Гэта наша родная зямля, якая расцвігала ў праменях сонца. Дзеці, яшчэ ў нас на гербе ёсць каласкі такія. Як вы думаеце, што можа азначаць калоссі? Гэта наш народ. Мы верныя, працавітыя, бо выращваем хлеб. А яшчэ ў нас на гербе ёсць кветкі клевера. Яны вось такія чырвоныя. Як вы думаеце, што яны азначаюць? Кветкі клевера – гэта наша прырода і жывёлы. Клевер – гэта смачна і карысна для кароў. А яшчэ на нашым беларускім гербе ёсць кветкі лёну. Вось яны такія прыгожыя, блакітныя. Як вы думаеце, што яны азначаюць? Ён – это добро і дастатак. З яго мы робім прыгожыя адзенне. А яшчэ ў нас ёсць зямны шар. Што ён азначае? Гэта знак таго, што Беларусь сябруе з рознымі народамі. Мы любім з усімі народамі гандляваць і дзеліцца ведамі. Яшчэ ў нас на гербе ёсць чырвоная зорка. Як вы думаеце, сімвал чаго зорка? Чырвоная зорка – гэта сімвал мужнасці і чалавечнасці. Дзеці, а давайце мы з вами падумаем і ўспомнім, дзе можна сустрэць наш герб. Ёсць герб на паспарце і на дакументах, на сцягах, на будынках, на грошах. Дзеці, а вось гэта наш беларускі сцяг. Вялікае такое палатно чырвонага і зялёнага колераў. Як вы думаеце, што яны азначаюць? Зеленый колер, колер золотя и пригоросты. Зеленый колер, лесы и полі. Так, дзеці, вы ўсё правільна адказалі. А яшчэ на нашым сцягу ёсць вось такі белы арнамент. Гэты арнамент калісьці нашы продкі вышывалі на рушніках. Так, дзеці, а як вы думаеце, чаму на машынах або самалётах намаляваны наш беларускі сцяг? Узнаць, што прыехалі беларусы. Так, каб усе ведалі, што гэта наш беларускі самалёт. Дзеці, як вы думаеце, навошта краіне патрэбныя герб і сцяг? Гэта Беларусь. Яны нас аб'ядноўваюць. Яны нас робяць дружнымі. Усё правільна, дзеці. Герб і сцяг нас аб'ядноўваюць, і яны дапамагаюць нам быць адным дружным народам. Яны кажуць, гэта Беларусь, гэта наша родная краіна. Сёння вы былі лепшымі даследчыкамі. Памятайце, нашы сімвалы – гэта наш гонар і наша сіла. Да новых сустрэч!